заснавана на рэальных падзеях. Да гэтага часу нічога не вядома пра Васю, які трэці тыдзень не выходзіць з дому. Увага ўсім пастам! Аператыўная інфармацыя. Аб'ект трэці тыдзень не выходзіць з дому. Назіраю за аб'ектам. Адбываецца нешта незвычайнае. Чутна нейкая дзіўная музыка. Выяўлены іншыя жывыя істоты. Верагодна, у кватэры аб'екта заснавана падпольнае казино. Бачу аб'ект. Подозрony парашок. Экстраны выпуск. Толькі што з дваровай пляцоўкі дома, з якога Вася не выходзіць трэці тыдзень, адбыўся ўзлёт касмічнага лятальнага апарата, які знешне вельмі нагадвае сам дом, з якога Вася не выходзіць трэці тыдзень. Хто ж такі Вася насамрэч? Сакрэтны агент, нацыянальны герой альбо іншаземны гуманоід? Хлопцы, дзе ён? Шукайце аб'ект, знайдзіце яго. Адбываецца нешта дзіўнае. На даху назіраемага будынку выяўлена птушка. Зноў бачу аб'ект. Ён чымсьці засмушаны. Што наогул тут адбываецца? Якой трасы? Шеф, я нічога не разумею. Я больш не магу глядзець на гэта. Я звальняюся. Выбачайце. Ці атрымаем мы адказы на ўсе пытанні? Хто такі гэты Вася? Як і для чаго ён з'явіўся ў доме, з якога не выходзіць трэці тыдзень? І што з ім урэшце-рэшт адбудзецца? Глядзіце поўную версію гэтай таямнічай гісторыі на нашым канале. Да пабачэння!